Былы начальнік калоніі нумар 2 ў Бабруйску Дмітрий Шенвізе эміграваў у Нямецчыну. Ён вядомы сярод зняволеных асаблівай жорсткасцю і тым, што ствараў для вязняў невыносныя ўмовы. Пра гэта паведамляе наша Ніва. Былыя вязні калоніі распавялі выданню пра садысцкія схільнасці Шенвізе. Да прыкладу, той сістэматычна зневажаў зняволеных, прымяняў фізічны гвалт, прыдумляў прычыны для адпраўкі іх у штрафны ізалятар. Праваабарончая ініцыятыва «Мэйдэй» пісала пра адыёзнага турымшчыка наступнае. Былыя зняволеныя ўспамінаюць, што ён моцна схільны да тэатральнасці, а дзейства з пачаткоўцамі вельмі нагадвала сцэны з фільму пра канцлагер. Вязням было відавочна, што гэта ўсё давала яму задавальненне. Як вынік, асуджаны трапляў у ШИЗА за незашпілены гузік. На публікацыю нашай Нівы адрэагаваў Белпол. Прадстаўнік ініцыятывы Уладзімір Жыгар запэўніў, што яны ўжо праінфармавалі сваіх нямецкіх калегаў пра дзейнасць Шенвізе і зробяць усё магчымае, каб прыцягнуць яго да адказнасці.